Працягваецца і вылучэнне працоўнымі калектывамі кандыдатаў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Чарговая канферэнцыя адбылася на гомельскім заводзе «Ліцця і нармаляў». Удзел у ёй прынялі каля 180 прадстаўнікоў працоўнага калектыву. Разглядалася пытанне аб вылучэнні кандыдатаў дэпутаты Віталя Шылава. Ён мае дзве вышэйшыя адукацыі па правазнаўстве і маркетынгу. Прайшоў навучанне ў аспірантуры. 4 гады аддаў службе ў органах унутраных спраў. На заводзе «Ліцця і нармаляў» пачаў працаваць у 2007 годзе. Прайшоў шлях ад вядучага эканаміста да намесніка дырэктара па ідэалагічнай рабоце і кіраванні персаналам. Падчас канферэнцыі члены калектыву мелі магчымасць выказаць сваё меркаванне аб здольнасцях Віталя Шылава як патэнцыяльнага дэпутата і прагаласаваць. Па выніках канферэнцыі яе ўдзельнікі далі высокую ацэнку свайму калегу і падтрымалі яго кандыдатуру. Шилова Виталия Петровича знаю я уже давно. Работал он в разных должностях на заводе. Кстати, недавно он был избран и участвовал в 5-м собрании всенародном белорусском. Поэтому и весь коллектив завода, и профсоюзный комитет завода считают, что это достойная кандидатура.